Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами Наталья Сліж, вы на канале Астравогія гісторыя рэк-н-рол або на тиктоку Астрамах. Сёння пятая частка серыі магіі, і сёння я буду распавядаць пра віды чараванняў на тэрыторыі Беларусі. І якраз я распачну са старажытных перыядаў, калі гэта было зафіксавана ў дакументах, а таксама патлумачу, што з гэтага засталося актуальным і цяпер. І яшчэ адзін момант я хочу тут адзначыць, што я буду звяртаць увагу, наколькі гэта было рэальна ці нерэальна, ці ёсць ці няма такія методыкі ўздзеяння. І сёння менавіта я буду звяртаць увагу на чараванне, на тое, што наносіць шкоду чалавеку. Калі казаць пра літаратуру, то на першым слайдзе вы можете пабачыць, якая ёсць літаратура. На гэты конт яна можа быць і значна больш, я толькі пазначыла асобныя пазіцыі, але дакументы, напрыклад, былі надрукаваны яшчэ ў 1987 годам Яблонскісам і Ясасам. На рускай мове судебныя працэсы над ведзьмамі ў Літве, захоплівала ўсю частку Вялікага княства Літоўскага. Даволі цікавы зборнік, і там вельмі шмат цікавых прыкладаў, і такого цікавіць практыка, таму што часам у судовых працэсах згадваецца не толькі від чаравання, але якім чынам ён здзейсняўся. Увогуле, калі браць еўрапейскі кантэкст, то вы ведаеце, што па Еўропе праходзіўся вельмі такі жорсткі працэс, вельмі шмат людзей было спалена, быў напісаны адмысловы трактат «Молат ведзьмаў», і людзей мэтанакіравана пераследавалі, і не заўсёды гэта было за чараванне. У Вялікім княстве Літоўскім сітуацыя была зусім іншая, і у нас якраз прыцягвалі да адказнасці толькі тых асоб, якія непасрэдна наносілі шкоду. У самім статуце не было артыкула, які бы дазваляў праводзіць пераслед і прымаць пэўныя судовыя пастановы. І таму статут дазваляў выкарыстоўваць для гэтай мэты іншыя зводы, і карыстаўся магдыбургскім правам, гэта саксонскім люстрам, прылуцкім статутам і кодэксам Юстыніяна. Пры неабходнасці нават звярталі ўвагу на Біблію, таму што там цэлы шэраг розных цытатаў, якія былі накіраваны супраць чараўніцтва. І калі у нас ужо пачынаўся судовы працэс, то у ім была такая цікавая асаблівасць, што допыт праводзіўся, і перад гэтым спачатку проста апытвалі, пасля выкарыстоўвалі рознага рода катаванні, напрыклад, у тым ліку і агнём, і пасля допыт праводзіўся яшчэ раз, каб спраўдзіць і першую, і другую частку. Прысуды былі даволі розныя, часамі людзей спальвалі, але і былі выпадкі, калі проста выганялі з мясцовасці, або іншыя нейкія былі спагнанні. Сказаць, што ў нас палыхалі кастры, то не, такого не было, чтобы это было так масава, але і спальванне таксама мела месца. І якія віды чараванняў выкарыстоўваліся ў тыя часы? Зараз я вам прывяду іх, і калі вы сустракаліся з народнай культурай беларускай, то можаце таксама звярнуць увагу, што яны захаваліся да сённяшняга дня і нават выкарыстоўваюцца і цяпер. Вельмі часта выкарыстоўваюцца гэта пахвалкі ці праклёны. І самі ведаеце, што вельмі часта людзі, калі сваряцца адзін на другога, і праклінаюць. Але з праклёнамі ушлі ў суд толькі тады, калі пасля праклёна здаралася тое, на што пракліналі. Яшчэ адзін цікавы момант – гэта давядзенне да вар'яцтва. І гэта таксама адзначалася, што пэўныя чараўнікі маюць такую моц, што могуць чалавека проста звесці з розуму. Напрыклад, яшчэ былі выпадкі, калі мог чараўнік так уздзейнічаць на псіхіку, што людзі сыходзілі невядома куды, лезлі ў печ, там у дыму сидзелі, то есть паводзілі сябе неадэкватна пасля гэтага ўздзеяння.
Наколькі могуць чараўнікі так зрабіць? Да, могуць. І можа чалавек мець вельмі моцную сілу і моцнае ўздзеянне, і можа адпаведна зрабіць, так як называецца, псіхалагічную атаку, і пасля з чалавекам могуць зрабіцца рознага рода рэчы і неадпаведныя, неадэкватныя паводзіны. Для гэтага выкарыстоўваюць вельмі розныя сродкі, і тут ужо залежыць ад таго, чым можа карыстацца той ці іншы вядзьмак. Наступны момант – гэта падкідванне зелля і атруты ў пітво і ежу. Гэта таксама было звязана з тым, што вельмі добра ведалі зёлкі, іх уласцівасці і як яно можа ўздзейнічаць, і пры чытанні гэта маглі выкарыстоўваць супраць сваіх ворагаў або па замове і рабіць спецыяльныя склады з розных рэчаў, якія пасля мелі адмоўнае ўздзеянне. Вельмі распаўсюджаная рэч, якая актуальная да сённяшняга дня, гэта падклады ў дом. І яны бывалі вельмі розныя, і калі такія рэчы ў сябе знаходзілі, то таксама гэта была прычына для скаргі. Мела месца і падкідванне лялек. Тое, што зараз у нас там вядома з цыклу як вуду, але і тыя часы таксама мела месца зрабіць ляльку, зрабіць на яе пэўнае магічнае ўздзеянне і падкінуць. Як правіла, пасля гэта прыводзіла да хваробы або і да смерці. Спосаб актуальны і сёння. Варажба на асабістых рэчах. Асабістыя рэчы – гэта прасціна ці вопратка, і тут з рознымі мэтамі правадзілася гэтая варажба і для навядзення хваробы, смерці, і для чаравання. Яшчэ адзін метад – гэта адмыслова, гэта рознага рода прывароты з чараванні на мужчыну ці жанчыну для дасягнення сваіх мэтаў у асабістых адносінах. Актуальны і да сённяшняга дня. Яшчэ сустракаецца зламанне жыту. Для таго, каб быў неўраджай, і пра гэта зламанне жыту вельмі часта мы сустракаем у купальскіх наратывах, і якраз у гэты перыяд, калі лічыцца, што ідзе актывізацыя ведьмакоў, і яны якраз наносяць шкоду для ўраджая. Псаванне жывёлы – гэта вельмі часта было накіравана на адбіранне малака ў каровы. Таксама была распаўсюджана, і карова пачынала хварэць, яна не магла нармальна жыць, і гэта таксама наносіла шкоду ёй. Яшчэ адзін метад – гэта напсаванне, каб закісаў хлеб ці каб закісала піва. Калі мы кажам пра старажытныя часы, то людзі самі рабілі хлеб і людзі самі рабілі піва. І, напрыклад, для таго, каб піва выхадзілася і патрабаваўся час, пэўныя магічныя ўздзеянні, калі яны праводзіліся над півам ці над хлебам, яны прыводзілі да матэрыяльных стратаў. І вельмі былі такія рэчы распаўсюджаны. Такім чынам, это толькі такі адносны пералік, які сустракаецца ў дакументах, але і зараз сустракаецца і ў 19-м, і зараз сустракаецца ў этнаграфіі і актыўна выкарыстоўваецца пэўнымі асобамі. Адносіцца ён да катэгорыі шкоды і мае на мэце менавіта негатыўнае ўздзеянне на чалавека. І, на маю думку, пэўна, трэба ведаць, як і што гэта было, і са старажытнасці, як гэта рабілася. Таксама гэта дапамагае пасля нейтралізоўваць гэтыя ўсе метады ўздзеяння. Дзякую за увагу.